Боже, верой мне сердца наполни, я прошу, капу им ты жив, и хрещением Иисуса припомни, каб Тебе завсюди я служив. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожний день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. Боже, миром мне сердце наполни, я прошу, капу им ты жил, и об Царстве Христовым припомни, каб николи больше я не грошил. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожний день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. Боже, сердце любовью наполни, я прошу, капу им ты жив, об веры Христовой припомни, каб завсюди ближніх я любив. Богу хасана, Богу хасана, Бога прославляйте кожний день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. Боже, радостью сердца наполни, я прошу, капу им ты жив, и Христа в воскресенье припомни, каб Тебе я завсюди я хвалил. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. Богу хасана, Богу хасана, Бога славьте кожний день. Будь привітана, серця Пана Бога, вірних опора, грішним допомога, щира в покорі, до Тебе ускликаем, праздь милосердность, литости чекаем, щиро в покорі, до Тебе ускликаем, праздь милосердность, литости чекаем. Повнится сердце Божей добрынёю, каб мы не знали зла и греху болей,
Божей правды, святости открыем. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. А глибині багаття і мудрості познання Бога, які неспостигальні присуди Його і незведані шляхи Ягоныя. Людям часов Ісуса Христа було непросто повірити, що Ён є Сином Божим, сапраўдним, не глядячи на цуда і слови, які Він робив, указав. Але після смерті і воскресення шмат людей, нават тыя, хто не віру, атрымалі магчымасць па-сапраўднаму адчуць Божую любоў і Яго прабачэнне. Давайте ж мы, якія сёння стаім ля алтара, падзякуем за гэтыя дары, якія мы атрымалі і атрымліваем кожны дзень. Гэта найсвяцейшую ахвяру я спрою інтэнцыі памерлых за памерлага Вацлава Мацкевіч, 7 гадавіна пасля смерці, Часлаў Івашка, 17, Марія Светская і всіх памерлых сям'і Івашка і сям'і Мацкевіч. А на пачатку этой Еўхарыстыі падзякуем Пану Богу за ўсе дары і ласкі, якія мы атрымалі ў гэтым тыдні, а таксама перапросім за нашы грахі, каб годна скласці яе. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, кто сгрешил я вельми, думкою, словом, вчинком і занедбанням. Моя вина, вельми великая вина. Упрошу на святейшую, всюди Панну Марию, их анgelов и святых, а с браты и сестры, помолиться за меня, Пана Бога наша. Нехай змилуется над нами и Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе. Кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи и свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи и свету, прими моление наше, який сидишь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Амен. Молимся. Боже наш Отче, Ты еднаешь души верных и единым к ней до неба. Дай народу Твоему любить Твои наказы и ждать исполнения Твоих обетаний. Каб сярод зменливости этого света мы узносили наше сердце туды, где знойдем сапраўдную радость. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе дарить у едности Духа Святого,
Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Ісаї. Так каже пан шепнуў кіраўніку палаца. Я сапхну цябе з места твайго і скіну цябе з пасады тваёй. І станецца ў той дзень, што я паклічу слуго майго Эліякіма, сына Хілкія. Апрану яго ў хітон твой і падперажу яго пасам тваім. І ўладу тваю перадам у рукі ягоныя. І стане ён айцом для жыхароў Єрусалема і для дому Юды. І ўскладу ключ дома Давіда, плечы ягоныя. І калі ён адчыніць, ніхто не зачыніць. І калі зачыніць, ніхто не адчыніць. І ўваб'ю яго, як коў на цвёрдым месцы. І ён стане тронам славы для дому айца свайго. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Милосердность Твоя, Пане, навеки. Милосердность Твоя, Пане, навеки. Славлю Тебе усім моим сердцем, бо почуты словы вуснаў моих, перед анёлами спяваю Тебе, кланяюся перед святой Твоей святыней. Милосердность Твоя, Пане, навеки. Славлю имя Твое за милосердность Твою и верность. У день, коли Тебе покликал Ты, почу мяне, повеличу моц моей души. Милосердность Твоя, Пане, навеки. Взнеслый Пан бачить покорного, а ганаристого познає здалеку. Милосердность Твоя, Пане, навеки, справы рук Твоих не покидай. Милосердность Твоя, Пане, навеки. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. О, глибіня багаццям і мудрасці, і пазнання Бога, якія неспасцігальныя прысуды Яго і нязведаныя шляхі Ягоныя. Бо хто спазнаў розум Пана, або хто быў дарадцам Ягоным, або хто даў яму раней, каб атрымаць адплату, бо з Яго і праз Яго і для Яго ўсё. Яму хвала навеки. Амен. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ты, Петр, скала, и на этой скале я побудую мой костёл, а и брамы пекельные его не перемогут. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час прийшов Єсус у межі Цезареї Філіпової і питався у вучнів своїх, кажучи, ким люди лічать Сина Чоловічого? І вони ж сказали,
Адны Янам Хрысціцелем, другія ж Іллёю, а іншыя Єраміяй, ці адным з прарокаў. Ён кажа ім: а вы кім лічыце мяне? Сымон Пётр адказаў: ты Христус, сын Бога жывога. Тады Езус сказаў яму ў адказ: шчаслівы ты, Сымоне, сын Ёнавы, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Айцец мой, які ў нябёсах. І я кажу, што ты, Пётр, скала, і на гэтай скале пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. І дам табе ключы владарства нябеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе. Тады загадаў вучням сваім, каб нікому не казалі, што ён Месія. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Умілаваныя ў Христе, дарагія браты і сёстры, сённяшняя Евангелие запрашае нас у ваколіцы Цезарэі Філіпавай, каб пачуць дыялог Езуса з яго вучнямі. І пытанне, якое ён ім задае, за каго людзі лічаць Сына Чалавечага, вядзе да вызнання веры з Сымонам Пятром, што ён гаворыць: ты Месія, сын Бога жывога. І затым Езус давярае яму асаблівую пастырскую ўладу сярод апосталаў і кажа: ты, Пётр, скала, і на гэтай скале пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. Я дам табе ключы валадарства нябеснага, і тое, што ты звяжаш на зямлі, будзе звязана ў небе, і тое, што развяжаш на зямлі, будзе развязана ў небе. Гэта падзея, пачатак гісторыі для Пятра, простага рыбака з Галілеі, якога паклікаў сам Христус. І Езус змяняе імя Сымона, і гэта азначае адно: ён дае яму новую жыццёвую мэту. І цяпер ён павінен стаць той скалой, на якой Христус будзе будаваць свой касцёл. І гэта адбываецца не таму, што Пётр сам на сабе моцны, непахісны, наадварот, а таму, што Христус выбірае яго, умацоўвае яго і надзяляе сілай для гэтай місіі. Калі мы называем кагосьці скалой, мы уяўляем сабе чалавека з пэўнымі такімі рысамі характару, моцнага, нязломнага, на кого можна пакласці ў цяжкія часы. Мы думаем пра таго, хто дае адчуванне бяспекі, дае адчуванне той стабільнасці ў нашым жыцці, асабліва сярод жыццёвых выпрабаванняў, і пра таго, хто не паддаецца ціску, каго няпроста зламаць. Ці вызначаюць гэтыя рысы характар, праяўленыя каля Цезарэі Філіпавай Пятру, як скале? На першы погляд здаецца, што так, бо ён вызнае, што Езус гэта Месія, яго рашучы адказ на пытанне, але настолькі упэўненага, што праз імгненне ён перастае слухаць Езуса. І мы бачым гэта ў далейшым дыялогу, калі чытаем Новы Запавет, Біблію, калі Езус прадказвае яму, што мусіць ён ісці ў Єрузалем, і каб аддаць жыццё на крыжы, памерці на крыжы. І Пётр пачынае тады наабарот пярэчыць. Пярэчыць Езусу і гаворыць: пане, гэтага з табою ніколі не здарыцца. Гэтым ён дэманструе сваю непаслядоўнасць. З аднаго боку, ён абвясціў, як сёння, Езуса Месіяй, а з другога наадварот. Наадварот, настаўляе яго не прымаць смерць на крыжы у Єрузалеме. Пётр прызнаваў, кім ёсць Езус, але ён яшчэ не разумеў. Не разумеў, што значыць быць Месіяй. Ён яшчэ не мог прыняць таго, што шлях Месіі вядзе праз крыж, праз адкупленне. І Пётр, магчыма, па-чалавечы думаючы, хацеў быць моцным і непахісным, як скала, аднак яго раздзіраюць супярэчлівыя пачуцці. Ён быў пакліканы быць побач з Езусам,
Але калі настаўніка арыштоўваюць, Пётр ідзе за ім толькі здалёк. Ён таксама не знаходзіцца ля падножа крыжа, калі Христус памірае на крыжы. Усё гэта магло спарадзіць у ім пачуцце ўласнай нягоднасці, грэшнасці. Аднак, не гледзячы на ўсю ту зменлівасць, непаслядоўнасць Пятра, адно застаецца нязменным – это сяброўства з Езусам Христом. Езус пацвярджае гэта сяброўства пасля свайго васкрасення, калі ён з'яўляецца вучнем ля Тыверыядскага мора. І менавіта тады ён давярае Пятру клопат пра свой статак, ускладаючы на яго пастырскую адказнасць і прадказваючы, што Пётр таксама прыме смерць, якая уславіць Бога. І ўрэшце яго мучаніцтва становіцца асабістым вызнаннем любові і вернасці Христу. Чалавек не мог не прыняць муку і смерць свайго настаўніка, які спрабаваў засцерагчы яго ад гэтага. У выніку аддае ўласнае жыццё на крыжы, ідучы за яго прыкладам. Дарагія браты і сёстры, гісторыя Пятра нагадуе нам, што Бог жадае здзейсніць падобна і ў нас, і здзейсніць праз нас. Таму ён запрашае нас задаць сабе пытанне: ці бачу я гісторыю ўласнага жыцця у гісторыі Пятра? Бо гісторыю, якой мы таксама перажываем шмат супярэчнасцей, робім заявы, якія не выконваем, як часта мы абяцаем вернасць Пану Богу, але зноў і зноў спатыкаемся аб уласныя грахі, аб уласныя памылкі. І ў адно імгненне мы поўныя руплівасці і даверу, а ўжо ў наступны ўжо у нас якісьці страх, сумненне ці ўласная слабасць аддаляюць нас ад самога Бога. І мы ставім сябе і свае сілы часам вышэй Пана Бога, сцвярджаючы, што мы можам самі кіраваць сваім жыццём. Аднак сярод усяго гэтага адно пэўна: на працягу жыцця кожнага чалавека сяброўства з Езусам ніколі не спыняецца. Яно нязменнае і здольнае даць чалавеку сілу, даць найвышэйшае сведчанне любові і вернасці. Бог заўсёды чакае, калі мы вернемся да Яго. Энтані Хопкінс перажыў падобнае. Акцёр расказваў, што некалі быў атэістам, з цягам многіх гадоў агностыкам, і на пачатку сваёй акцёрскай кар'еры, як ён расказвае, ён змагаўся з алкагалізмам. У адным з інтэрв'ю ён прызнаўся, што быў апантаны дэманам залежнасці, з якой не мог справіцца. Знаходзячыся ў Лос-Анджелесе, ён папрасіў дапамогі, і адна жанчына сказала яму: «Проста даверся Богу». І гэта быў першы крок на шляху яго навяртання да цвярозасці. Да таго часу ён быў вельмі самаўпэўнены і казаў сабе: «Я магу справіцца сам, я магу ўсё зрабіць сам, я магу пераадалець што заўгодна». Але гэта было глупствам, ён не мог перамагчы хваробу ў адзіночку, не мог перамагчы гэтую залежнасць. І менавіта тады пачаў будаваць сваё жыццё нанова, толькі калі даверыўся самому Богу. Яго гісторыя паказвае, што чалавек не заўсёды здольны пераадолець уласная слабасць, самастойны, што яму патрэбна дапамога. Дапамога перш за ўсё Божая. І азіраючы на той час, калі ён лічыў сябе неверуючым, ён прызнаваўся, што той перыяд быў падобным да жыцця у камеры без вокнаў. Бо многія цудоўныя людзі, атэісты, кажуць, што вера ў Бога – гэта вар'яцтва, але калі пазнаюць Бога, то самі разумеюць, што яны знаходзіліся ў цёмным пакоі. Дарагія браты і сёстры, часам нам можа здавацца, што Бог не знаходзіць у нас радасці, ці што ў нас не засталося нічога добрага, каб яму прапанаваць. Бо мы дзесьці згарэлі. Не хапае нам гэтай радасці, адказнасці. Аднак ён працягвае верна суправаджаць і падтрымліваць нас. Ён умацоўвае наш дух, бо не адмаўляецца ад нас, бо ён нас любіць.
И Он по-ранейшему верит у нас, что мы повстанем, что мы наберемся силы и откроем сердце на Яго. И нават калі мы самі ад сябе адмаўляемся, Ён гэтага не робіць. Ён працягвае верыць у нас. Гэтаксама, як верыў у Пятра, якога назваў скалою каля Цезарэі Філіпавай, на якой ён пабудаваў свой касцёл. Мы з'яўляемся гэтай скалой не таму, што ніколі не падаем. Мы становімся і тады, калі дазваляем Христу, дарагія браты і сёстры, паднесці нас пасля кожнага падзення, асабліва перамяніць наше жыццё у сведчанне ягонай любові, ягонай справядлівасці у свеце. Аман. Вызнаем теперь нашу веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, всяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Христос будуе свой касцёл на скале веры, з даверам прадставім яму нашы просьбы. Молімся за святы касцёл, папу, біскупаў, святароў, д'яконаў, каб яны мужна вызнавалі Христа, Сына Бога жывога, і верна вялі Божий народ шляхам збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб іх вера не абмяжоўвалася толькі словамі, але станавілася фундаментам штодзённага жыцця, рашэнняў і адносінаў з іншымі людзьмі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў і тых, хто нясе адказнасць за грамадства, каб яны служылі праўдзе, справядлівасці і міру, паважаючы годнасць кожнага чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто перажывае крызіс веры, сумненне, жыццёвыя выпрабаванні, расчараванні, каб сустрэча з Христом прынесла ім святло, супакой і новую надзею. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, родных, блізкіх і дабрадзеяў, асабліва за Вацлава Мацкевіча, Чэслава Івашка, Марыю Светскую і ўсіх памерлых сям'і Івашка, Мацкевіч, каб Христос, які перамог смерць, прыняў іх у радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молім за нашу парафіяльную супольнасць, каб мы сваім жыццём штодня адказвалі на пытанне Христа. Кім вы лічыце мяне? І заставаліся вернымі яму ў радасці і выпрабаваннях. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш Ойча, Ты даў нам свайго Сына як надзейны фундамент нашага жыцця. Умацуй нашу веру, выслухай просьбы, якія мы з давер Табе прадстаўляем. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Валадар небесны, нашае збаўленне, накіруй нас грэшных
Ти наш шлях сумління, Ця Бог Ти пануй навіки, владар всьої землі, будь у кожний час з нами, Боже наш. Ти пануй навіки, владар всьої землі, будь у кожний час з нами, Боже наш. Моліться, брати і сестри, ка мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Пане наш Боже, Твой Сын своей ахвяры на крыже откупил нас и ученим своим народом. Просим Тебе, спошли Твоему костелу дар едности и супокою. Прос Христа Пана нашего. Амен. Пан, з вами І з Духом Твоїм у гору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе слалі падзяку, Пане Святы Ойчу, всемагутны вечны Божа. У Табе мы жывём, рухаемся, існуем. У нашым зямным мандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты воскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму еднасцю з усім касцёлам перш дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостол Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое у воскресенье и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуй, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім бачыць святло аблічча Твайго.
Просим Тебе, змилуйся над усімі нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, уеднайся за Святейшей Богородицей Панной Марией, со святыми апостолами, всеми святыми, ки спредвеку подобалися Тебе, каб з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и у Христе, Тобе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленне покликаное на вечеру ягоною. Пані, я не вартий, каб ти, ні, але скажи тільки слово, оздоровлена душа моя. Будь же прославленный свету Владар, Ты до нас приходишь на святый алтарь. Славься, Христе, сегодня и навек, гости и укрыты, Бог и человек. Славься, Христе, сегодня и навек, гости и укрыты, Бог и человек. Будь же прославленный паросток життя,
хай квітнее цнота, душа ў чысціня. Слаўся, Христе, сёння і навек, у гостиї укрити Бог і чоловік. Слаўся, Христе, сёння і навек, у гостиї укрити Бог і чоловік. Будь жа прославлений наш анёльский хлеб, у гостиї уславляем, щиро мы Тебе. Славься, Христе, сёння і навек, у гостиї укрити Бог і чоловік. Слався, Христе, сёння і навек, у гостиї укрити Бог і чоловік. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о володару могутний у небі. Ти нас покликав до віри. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о володару могутний у небі. Ти нас любить навчаєш. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о володару могутний у небі. Радостью нас наполняєш. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о володару могутний у небі. Молимся. Милосердный Боже, праз гэта Христичный посілок верни здоровья нашим душам. Перемени нас деянием Твоей ласки, да поможи нам, каб мы заўсёды были Тебе даспадобы, праз Христа Пана нашага. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем панядзелак 24 жніўня свята святлога Барталамея апостала. Серада 26 жніўня успамін Найсвяцейшай Панны Марыі Чэнстахоўскай. Урачыстае святкаванне распачнем у нашай парафіі ў аўторак вігілійным чуваннем. Парадак чування будзе наступны. Пасля святой імшы гадзіне 18:30 будзе выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту і адарацыя да 23. Падчас адарацыі а гадзіне 22 будзе апель Марыйны, у 23 акафіст, пасля акафісту частка ружанца, якой памолімся ў касцёле. А поўначы святая імша Марыйная пастэрка. Галоўная святая імша адбудзецца у сераду а гадзіне 12, якую ўзначаліць ксёндз Марцін Лудзіч, неопрэзбітар з нашай дыяцэзіі. Пасля святой імшы будзе эўхарыстычная працэсія вакол касцёла. Пасля працэсіі мы ўсе таксама атрымаем прыміцыйнае благаслаўленне ад маладога святара. Іншыя святыя імшы ў гэты дзень а гадзіне 9
і 18:30 вечарам. На гэту вечернюю імшу 18:30 яна будзе складковая з просьбамі да Маці Божай Чанстахоўскай. Чацверг, 27 жніўня, успамін святой Монікі. 28 жніўня успамін святого Аўгустына, біскупа і доктара касцёла. Субота, 29 успамін мучаніцтва Яна Хрысціцеля. Нядзеля, 30 на святой імшы а гадзіне 12 яна будзе цэлебравацца за дзяцей і моладзь, якія распачынаюць новы навучальны, акадэмічны і катэхетычны год. Таксама пасля святой імшы адбудзецца асвячэнне школьных прыналежнасцей, кніжак, дзённікаў, рюкзакоў, каб там былі адныя дзесяткі. Але усе дарослыя ведаюць, што дзесяткі тады, калі вывучыў, алінь тады, калі пасвенціў. Але пасвенціць таксама трэба. Таму сардэчна запрашаем усіх дзетак, бацькоў на 30 на святую імшу а гадзіне 12. Таксама, мои дарагія, у верасні распачнецца запіс дзяцей на рэлігію. У наступную нядзелю дакладна скажу, што гэта будуць за даты, калі можна будзе запісаць дзяцей на катэхізацыю. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Млыноўскі Максім і Герудзіана, абодва ашмяны, аб'ява 3. Хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовых душпастараў. Словы падзякі за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла, нашай парафіі. Таксама ў асаблівы спосаб дзякую за садавіну, гародніну, якую прыносіце на плебанію для святароў. Вялікі дзякуй, няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. Таксама сёння хацеў бы сардэчна прывітаць у нашай парафіі ксяндза Олега Кудэрка, якога ксёндз біскуп дэкрэтам скіраваў на служэнне ў нашу парафію. Будзе служыць у нас як вікары. Сардэчна яго вітаем, даручаю яго вашай малітоўнай апецы і таксама спадзяюся, што будзе добра адчуваць сябе ў нашай супольнасці парафіяльнай. На мінулым тыдні адышлі да пана ў вечнасць нашыя парафіяне. Святлана Амражевіч, 42 гады, Уладзімір Пашніковіч, 55 гадоў, Пётр Барчэўскі, 60 гадоў, Віктор Міхневіч, 81 год. Вечны адпачынак дай ім, пане. А святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у пакоі вечна. Амен. Даверым новараспачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай, тваёй абароне. Адаёмся, святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, сынам сваім нас паяднай, сыну свайму нас даручай, сыну свайму нас аддавай. Столькі было паб'яваў, жадаю ўсім добрага адпачынку, таксама плённага тыдня працы. Папросім ксяндза Антона, каб удзяліў нам Божае бласлаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемагутны, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Богу вечному Пану буду песню спявать, и теперь и заўсёды. Амен. Богу вечному Пану буду песню спявать, и теперь и заўсёды. Амен.